Добрый день, вы на канале Свабода Прэміум, тут Ганна Соус і мой суразмоўца, палітычны дарадца Святлана Ціханаўская, Александр Добравольскі. Добрый день. Добрый день. Мы пагаворым пра абвешчаную стратэгію перамогі для беларусаў, якую распрацавалі штаб Ціханаўскай, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, Каардынацыйная рада, штаб Сапкалаў і партнерскія ініцыятывы. І, Александр, перш чым мы пачнем больш дэтальна гаварыць пра заявленую стратэгію перамогі, я хацела вас папрасіць патлумачыць проста, каротка, па-чалавечы. Самае галоўнае, каб было зразумела кожнаму чалавеку, які прагне пераменаў, як іх дасягнуць, што самае галоўнае ў гэтым пляне. Ёсць некалькі адметных рысаў. Першае, мы павінны разумець, дзе мы зараз, у якім стане, і мы павінны разумець, што ўсё пачалося з перадвыбарчай кампаніі, на якой людзі паказалі, што яны хочуць перамен, што мы выйгралі гэтыя выбары, і няма сумневу не толькі ў большасці беларусаў, а нават, я думаю, што і ў Лукашэнкі, што хто выйграў гэтыя выбары. Большасць людзей прагаласавала за Святлану Ціханаўскую, і лепш за ўсё даказвае тое, што Лукашенко гэта ведае, гэта тое, як ён правёў сваю інаўгурацыю. Ён правёў гэта так, каб ніхто нічога не ведаў, гэта значыць, што ён баяўся, што людзі хочуць яму сказаць праўду ў вочы. Калі б было інакш, то выходзілі б яго падтрымку людзі і святкавалі бы перамогу, гэтага не было. Пасля была ўжо перадвыбарчая была спачатку перадвыбарчая стратэгія, яна прывяла да перамогі на выбарах, пасля была паслявыбарчая стратэгія, якая была накіравана на тое, каб вярнуць гэты вынік выбараў людзям, каб была легітымнасць у Святланы Ціханаўскай, каб не было легітымнасці ў Лукашэнкі, каб людзі паказалі сваё патрабаванне, што яны хочуць новых выбараў. І гэта ўсё было здзейснена, і мы прайшлі значны шлях, таму што выкарыстоўвалі легальныя, мірныя формы пратэсту. У свеце зараз прызнаная Святлана Ціханаўская як лідар, абраны беларускім народам. Больш за 40 краін выказалі ёй падтрымку, прызналі, і у Лукашэнкі за ўсе тыя гады, якія ён кіраваў, не было столькі сустрэч з сусветнымі лідарамі, як у Святланы Ціханаўскай зараз. Гэта пра шмат што кажа. І зараз мы апынуліся ў такой патавай сітуацыі, калі пра шахматную тэрміналогію, калі выкарыстоўваць шахматную тэрміналогію, ніводны з бакоў не можа дасягнуць такой значнай перавагі. Гэта значыць, што нам трэба больш ресурсаў, чым зараз, чалавечых, маральна-псіхалагічных, арганізацыйных, матэрыяльных, і ресурсаў забяспечыць бяспеку, каб проста дамагчыся перамоваў, якія прывялі да новых выбараў. Усе ведаюць, што людзі патрабуюць новых выбараў, а для гэтага трэба вызваліць палітвязняў і спыніць рэпрэсіі. Дык вось зараз такі этап, і гэта адна з галоўных ідэяў стратэгіі, што нам трэба проста змяніць суадносіны сілаў і ресурсаў, каб рэжым пашоў на саступкі і пачаліся перамовы. І мы кажам, што перамовы – гэта магчымасць выхаду з палітычнага крызісу, і перамовы – гэта можа быць рашэннем для ўсёй краіны, для ўсіх тых, хто зараз незадаволены сітуацыяй. А незадаволенай сённяшняй сітуацыяй і апазіцыя, і ўлада. Таму што сённяшняя сітуацыя неўстойлівая, яна нестабільная, і яна не падабаецца нікому. Зараз людзі не адчуваюць сябе ў бяспецы. І вось... Александр, я просто яшчэ раз хочу тую самую просьбу паўтарыць, сказаць гэта максімальна каротка і сцісла. Ну, напрыклад, вот у жніўні вельмі дакладна было сфармулявана: спыніць гвалт, правесці новыя выбары, вызваліць палітвязняў. 3 пункты. Вот які, напрыклад, 3 пункты гэтай стратэгіі найгалоўныя? Найгалоўнейшы пункт, што зараз мы павінны выйсці з палітычнага крызісу, і гэта інтарэс не толькі апазіцыі, але і ўлады. І мы прапануем дзеля гэтага перамовы. Каб дасягнуць перамоваў, мы павінны змяніць суадносіны сіл і ресурсаў паміж прыхільнікамі перамен і праціўнікамі перамен. На карысць прыхільнікаў перамен можам зрабіць гэта разам.
І што яшчэ з'яўляецца вельмі важнай адметнай рысай гэтай стратэгіі, гэта тое, што яна такая сеткавая, яна распрацавана для ўсіх. Кожны грамадзянін, кожная арганізацыя, хто хоча удзельнічаць у рэалізацыі гэтай стратэгіі, будзе мець магчымасць далучыцца, выбраць сабе задачы, якія яны могуць вырашаць, каб наблізіць перамовы, ці прапанаваць нават свае ідэі кампаніі, якія могуць спрыяць гэтаму. І такім чынам сумеснымі намаганнямі мы павінны выйсці на перамовы, каб пасля палітычны крызіс быў вырашаны і правялі новыя выбары. Скажыце, калі ласка, перамовы з кім? Ну, відавочна, што з Александром Лукашэнкам перамовы аб сыходзе і новых выбарах немагчымыя, так? Мы лічым, што калі зыходзіць са здаровага сэнсу, то Лукашенко вымушаны пайсці на перамовы, калі ён думае хоць трошкі пра краіну, але мы разумеем, што ён не зусім адэкватны сёння чалавек, і таму разлічваем на тое, што перамовы могуць быць праведзеныя і з другімі структурамі, напрыклад, з беларускім урадам, з групай чыноўнікаў, якая возьме адказнасць за краіну. Для нас важна, каб было выйсце з палітычнага крызісу. І мы гатовы на дыялог з усімі, хто гатовы гэтаму спрыяць. Ну, вы ведаеце, што дыялог у КДБ таксама называлі перамовамі. Так званы Всебеларускі народны сход таксама Лукашенко можа назваць перамовамі, як дамагчыся рэальных перамоваў. Не з удзелам Васкрасенскага там, напрыклад. Ну, імітацыяй і сімуляцыяй Лукашенко умее займацца ўвесь час, быццам бы былі выбары, якія былі на самой справе сімуляцыі, быццам бы былі нейкія там дыялогі з народам, якія таксама сімуляцыя, гэты Всебеларускі народны сход. Мы якраз і гаворым пра тое, што павінна змяніцца сітуацыя суадносіны сілаў. І на гэта накіравана стратэгія, каб перамовы сталі рэальным выйсцем для ўсіх, каб яны сталі непазбежнымі. І гэта павінны быць рэальныя перамовы, таму што корань палітычнага крызісу ў тым, што людзі патрабуюць новых выбараў, бо яны прагаласавалі за іншага чалавека, за Светлану Ціхановскую, не за Лукашэнку. І Лукашенко, калі не сыходзіць, то застаецца палітычны крызіс. Палітычны крызіс можна вырашыць толькі, калі вырашыць вось гэтае сутыкненне, гэтую праблему. І гэта праблема можа быць вырашана толькі, калі будуць рэальныя перамовы і рэальныя выбары, інакш яна застанецца. Я уважліва пачытала стратэгію, там такі ёсць таймер, можна назваць, дзе мы былі, дзе ёсць, да чаго імкнемся, ёсць важныя даты. Вот адна з іх 11-12 лютага, якраз вот гэты Всебеларускі народны сход, які Александр Лукашенко збіраецца праводзіць. Ну і я так зразумела, што стратэгіяй прадугледжаная вулічная актыўнасць да гэтых датаў, так? Ну, ў той час, вот цяпер, я бачу, вот Ігор Макар, былы спецназавец, актыўна звяртаецца да людзей не выходзіць на вуліцы ва ўмовах снегу, марозу. Ну, ёсць меркаванне, што ва ўмовах жорсткага тэрору гэта проста новыя рэпрэсіі для сотняў людзей. Патлумачце пазіцыю, заклікаеце вы выходзіць 11-12 людзей на вуліцу, якія рызыкі з гэтым звязаныя, ці ёсць нейкая каардынацыя з тым жа Ігорам Макарам, які вельмі актыўны апошнім часам? Ну, гэта не стратэгічная рэч, 11-12 гэта ўжо вельмі блізка, гэта тактычная рэч, але відавочна, што гэты Всебеларускі народны сход не вырашае ніякіх карэнных пытанняў, якія сёння вельмі цікавяць беларусаў. Ён вырашае пытанні толькі для Лукашэнкі, каб паказаць карцінку, што быццам бы ён падтрымліваецца народам, і таму мы не надаем вялікай увагі гэтаму сходу. Тым не менш, паколькі гэта такая спроба паўторнай інаўгурацыі, як многімі разгледжваецца, мы бачым, што людзі будуць пратэставаць. Мы чытаем, што шмат хто заклікае людзей выходзіць. Светлана Ціхановская ў сваім відэо сказала, што Лукашенко баіцца выйсці да людзей.
што ён не выходзіў да людзей ужо з таго самага моманту, калі ён сустракаўся на мінскім заводзе колавых цягачоў. Але людзі выйдуць, каб пратэставаць. Мы думаем, што трэба зрабіць это найбольш бяспечна. Мы не заклікаем людзей, каб яны ўжывалі гвалт ці нарываліся там на нейкія рэпрэсіі, але спыніць людзей немагчыма, таму што вось мы зараз ні да чого не заклікалі, а ва ўсіх раёнах і Менску, і іншых гарадоў людзі выходзяць. І спыняць гэту актыўнасць мы лічым неправільным. Я думаю, што тыя людзі, якія хочуць, каб працаваць супольна і рэалізоўваць агульную стратэгію, павінны кансультавацца адзін з адным. Ігор Макар гэтага да этого часу не рабіў. Я спадзяюся, што ўсё ж будзе нейкая каардынацыя з ім, таму што калі некалькі людзей будуць выступаць з супрацьлеглымі заклікамі, то гэта працуе не на карысць наогул нашаму дэмакратычнаму руху. Спадзяюся, што яго меркаванне я разумею, тое, што ён клапоціцца пра людзей, я таксама разумею, але хай людзі самі вырашаюць. Святлана падтрымлівае тых людзей, якія выходзяць, якія пратэстуюць, і ніхто не заклікае да таго, каб быў нейкі гвалт. Вот у рамках стратегии народное антикризисное управление представило план, называется «Белорусское вызволение» у 2 этапы. Павел Латушка тлумачит, что первым этапом повинно стать масштабный ціск на режим мобилизации громадства, другі – это адекватный отказ на злочинство диктатуры у формате, до якого буде готове громадство. Это цитата. Ну и паводле Латушки размова може ісці об активном громадянским супротиве вяртанні демократичных сил в Украину. Я спадзяюся, што мы пагаворым пра гэты план з Паўлам Латушкам неўзабаве, ці з кімсьці з прадстаўнікоў народнага антыкрызіснага кіравання, але патлумачце, хто за які кавалак працы, за які кавалак актыўнасці адказвае. Вот штаб Ціханаўскай, народнае антыкрызіснае кіраванне, каардынацыйная рада, партнерскія ініцыятывы, штаб Сапкалаў, у каго які план і як яны все звязаныя? Гэтыя ўсе планы звязаны адзінай стратэгіяй, таму што у нас ёсць задачы, якія раскладаюцца на падзадачы, і кожная ініцыятыва бярэ тое, што яна лічыць правільным, найбольш эфектыўным, і што ў іх ёсць кампетэнцыі, каб гэта рабіць. І таму будзе такая натуральная каардынацыя, таму што ёсць логіка стратэгіі, ёсць розныя задачы, яны зараз будуць выдадзеныя для ўсіх, нават для ўсіх грамадзянаў, каб яны маглі паглядзець. І тое, што бярэ на сябе каманда Паўла Латушкі ці каманда Валерыя Цыпкалы, мы узгадняем. Мы думаем, што мы не будзем у стане ўзгадняць там тысячы ініцыятываў, і для гэтага ёсць такая інклюзіўная, адкрытая стратэгія. Але я думаю, што ціск і праца з чыноўнікамі, з сілавікамі, гэта будзе накірунак працы, дзе будуць працаваць не толькі там адна ці другая структура, гэта шмат структур будуць з гэтым працаваць. Я думаю, што мы ўсе будзем зыходзіць з таго, што наша маральная перавага ў тым, што мы не ўжываем гвалтоўныя метады барацьбы. І я ўпэўнены, што і каманда Латушкі, якая народнае антыкрызіснае кіраванне, якая зараз прадставіла свой план, таксама не плануе гэтага, але, напрыклад, грамадзянскі негвалтоўны супраціў – гэта тая культура дзеянняў, якая павінна быць нашай агульнай культурай. Вялікая колькасць людзей працавала над гэтай стратэгіяй, яе доўга чакалі ў Беларусі. Ёсць, я так разумею, агульная згода трымацца адзінства, пазбягаць публічнай крытыкі адзін аднаго. Але тым не менш крытыка ёсць. Ёсць, вот, напрыклад, метадолях Владзімір Мацкевіч, у яго крытычнае стаўленне да дзеянняў каманды, якая выпрацоўвала стратэгію. Ну, от ён гаворыць пра выхалашчаную стратэгію. Ёсць Вольга Карач, грамадзянскай ініцыятывы «Наш дом», яна таксама крытычна выказваецца, яе прыхільнікі актыўна пакідаюць каментары пад рознымі публікацыямі, чаму не далучаная Карач да гэтага. Ці былі перамовы, кансультацыі вот з тым жа Мацкевічам, з той жа Вольгай Карач, іншымі дзеячамі, і як вам бачыцца, ці хочуць яны стаць часткай каманды, ці будуць яны і іншыя сілы часткай каманды? Было шмат размоваў, але сэнс гэтай стратэгіі якраз у тым,
што кожная структура, якая хоча спрыяць дасягненню гэтых мэтаў галоўных і каб былі перамовы і новыя выбары, можа далучыцца, нават не пытаючыся ні ў кога і не узгадняючы ні з кім. Хаця мы разлічваем на тое, што будзем узгадняць, каардынаваць, тым не менш стратэгія дазваляе гэта зрабіць нават тым структурам, якія адна адной не падабаюцца, якія можа не хочуць нават кантактаваць паміж сабой. Але вось гэты кумулятыўны эфект, калі вось такая адкрытая інклюзіўная стратэгія накіроўвае дзеянні ўсіх, якія хочуць дасягнуць агульных мэтаў, якраз і з'яўляецца выйсцем, таму што ёсць розныя людзі, у іх розныя амбіцыі, нават ёсць канфлікты, ёсць людзі, якія лічаць, што галоўнае не гэта, а тое. І вось усё гэта можа быць натуральным чынам вырашана ў такой інклюзіўнай стратэгіі. Адзінае, што мы не хочам вітаць, гэта супрацьдзеянне адно аднаму. Крытыка, калі ласка, звяртанне ўвагі на тое, што можна рабіць не так, а гэтак, і дзяліцца вопытам, таксама, калі ласка. Вось адзінае, што мы хацелі б пазбегнуць, гэта каб хтосьці супрацьдзейнічаў таму, хто штосьці робіць у рамках агульнай стратэгіі. Гэтага, я думаю, што ў істотным такім плане і не будзе, мы такога не чакаем. Гаспадар Александр, я сутыкнулася з такой складанасцю, як сфармуляваць, як назваць шырокую каманду, якая працуе над гэтай стратэгіяй. Сказаць аб'яднаныя дэмакратычныя сілы, такая адсылка да мінулага. Сказаць аб'яднаная апазіцыя, можна запярэчыць, што гэта большасць, а не апазіцыя, так? Які тэрмін вам падаецца найбольш карэктным, каб не казаць штаб Ціханаўская, каардынацыйная рада, там структура Латушкі, штаб Цапкала і гэтак далей? Як бы вы сказалі, хто гэта? Ваше пытанне вельмі важнае, і мы са жніўня фактычна думаем пра гэта, як гэта назваць, як гэта аформіць, і разумеем, што з аднаго боку гэта было б вельмі добра, што ёсць такі шырокі народны рух за дэмакратычную Беларусь, за новую Беларусь ці за дэмакратычныя перамены, і ён сапраўды ёсць, і ў ім удзельнічае кожны, хоць хто сцяжок нейкі выставіў, ці штосьці зрабіў, выйшаў на акцыю, напісаў ліст палізняволенаму, ці унёсак нейкі зрабіў у фонды салідарнасці. Але мы зараз думаем, што афармляць это арганізацыйна, гэты рух, гэта можа прывесці да таго, што мы пачнем вызначаць, а якая роля кожнага, а хто павінен кім кіраваць. І нават назва агульная, гэта ёсць праблема, якую мы павінны неяк вырашыць, таму што яна патрэбная, з другого боку гэта можа адцягваць увагу, і пачнецца спрэчка пра тое, як правільна называць. Таму я лічу асабіста, што это шырокі народны рух за перамены ў Беларусі. Але кожны з нас можа іншымі словамі назваць, але сэнс для нас агульны. Магчыма, мы прыйдзем да нейкай назвы, і гэта і сапраўды і аб'яднаныя дэмакратычныя сілы, хоць і раней яны былі, была такая назва, але і зараз мы такія аб'яднаныя дэмакратычныя сілы. Але это значна больш шырокая з'ява, такога за апошнія 26 год у Беларусі яшчэ не было, каб цэлы народ прачнуўся, узгадаў пра пачуццё ўласнай годнасці, і ад гэтага з'явілася надзея. Я думаю, што гэта надзея ў нас ёсць, пачуццё ўласнай годнасці застаецца, і ўсё ў нас наперадзе ў беларусаў. Ну, вот акрамя гэтага, што ніколі не было такога маштабу рэпрэсій, такога тэрору ўнутры краіне. Унутры краіне кожны дзень суды, затрыманне, колькасць палітвязняў павялічваецца штодня. І вот у такі драматычны час з'яўляецца стратэгія перамогі для беларусаў. Вы ўжо пачалі фармуляваць вот такі пазітыўны месседж галоўны. І паспрабуйце яго больш сканцэнтравана даць. Які галоўны пазітыўны месседж стратэгіі, чаму беларусы перамогуць, чаму маюць перамагчы? Беларусаў большасць. Людзі хочуць пераменаў. Людзі хочуць адчуваць бяспечна сябе ў краіне. Людзі хочуць свабодна сябе адчуваць у краіне. Людзі хочуць, каб іх паважалі і да іх меркаванняў прыслухоўваліся. Каб улада была
падкантрольная людзям. І гэта натуральнае жаданне. Паколькі нас большасць, мы пераможам. Мы толькі павінны зараз лепш арганізавацца і накапіць больш сілаў. І самае галоўнае, што не толькі тыя, хто хочуць пераменаў, хоць іх і большасць, а і тыя, хто ў меншасці, павінны зразумець, і я думаю, што яны зразумеюць, што выйсці з гэтага палітычнага крызісу таксама і іх інтарэс. Зрабіць так, каб іх голас таксама быў пачуты, таксама і іх інтарэс. І голас і тых, і іншых будзе пачуты толькі тады, калі ў краіне будзе дэмакратыя. Дзякуй вялікі. Гэта быў дарадца Святланы Ціханаўскай, Александр Дабравольскі. Мы гутарылі пра стратэгію перамогі для беларусаў. Паводле яе мяркуецца, што ў траўні павінны пачацца перамовы аб адстаўцы Лукашэнка і аб новых выбарах. Усяго вам найлепшага. Найлепшага. Да пабачэння. Да пабачэння. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.